капітальны рамонт музея, добраўпарадкаванне цэнтра дзіцячай творчасці, цэнтральных вуліц. Шэраг гарадскіх аб'ектаў ужо атрымалі пераўвасабленне, бягучы і капітальны рамонт астатніх запланаваных у завяршальнай стадыі. Среди таких объектов можно назвать как капитальный ремонт школы номер 1, городских яслей и садов, реконструкция рядом расположенного кинотеатра «Заря» под городской дом культуры, благоустройство улицы Калина, центральных улиц Калина, Октябрьская, Советская, Лермонтова, Школьная и ряд других объектов. На правядзенне будаўнічых работ у Давыдгарадку з абласнога бюджэту выдаткавана больш за 6 мільёнаў рублёў. Сваю лепту ў фінансаванні добраўпарадкавання горада ўнеслі таксама мясцовыя прадпрыемствы. Сёння на аб'ектах задзейнічана паўдзясятка падрадных арганізацый і некалькі сотняў работнікаў. Прыемныя пераўвасабленні адбыліся і ў гарадскім скверы. Ужо пабудавана інфраструктура для адпачынку, узведзена летняя тэатральная сцэна. Тут побач з плошчай Давыда і адбудуцца галоўнай падзеі абласнога свята. Святочныя аблічча набываюць і іншыя тэрыторыі і аб'екты. Нравятся дороги, что сделали. Не нравится, что вырубили много деревьев. А так хорошо, магазины, все. Ну, лучше стало. Есть детям где отдохнуть, площадки поделали, игровые детям, парк. Все нормально, город преобразился. Преобразовал Давыдгородок. Стало все намного как-то культурней, красивее. Работы по падрыхтоўцы сталіцы да жынак-2017 вядуцца ўзмоцненымі тэмпамі. Менш чым праз месяц горад з амаль тысячагадовай гісторыяй сустрэне герояў жніва яркім і абноўленым. И я приглашаю гостей, хлеборобов, работников сельского хозяйства, всех строителей, которые участвуют активно, гостей, принять участие в областном фестивале «Дожинки». Городчуки всегда отличались своей искренностью, добродушием и гостеприимством. Ласково просим всех.